Сваю маладосць ён аддаў для навукі і цноты. За век свой ён зведаў і холад, і змрок сутарэння. Спагада да бліжніх — вось існасць ягонай істоты. Цяжкое жыццё яго ўсё — гэта шлях да збавення. Ян Антоні Чачот прыйшоў у гэты свет на Наваградчыне ў сям'і беззямельнага шляхціча. Азы навукі малады чалавек спасцігаў у дамініканскай школе ў Наваградку. Менавіта тут ён моцна і на ўсё жыццё пасябраваў са сваім аднакласнікам Адамам Міцкевічам. З дзяцінства Чачот быў паэтам, як Адам, і хоць яны былі нібы звязаны адной душой, значна адрозніваліся знешнасцю, характарам. Чачот, можа, адзіны, каму дазволена было бурчаць на Адама, дакараць яго, рабіць яму заўвагі. З успамінаў Ігната Дамейкі. У 1816 годзе выдатнік Ян Чачот становіцца студэнтам Віленскага універсітэта, абраўшы факультэт маральных і палітычных навук. Па рэкамендацыі Адама Міцкевіча ён становіцца удзельнікам таемнага таварыства філаматаў і прымае ў ім самы актыўны ўдзел. Зараз мне яшчэ хочацца працытаваць адзін з лістоў Чачота да Адама Міцкевіча. Яны все былі жывымі людзьмі, і нічога чалавечае не было чужое філаматам і філарэтам. «Успомніўшы цябе, — піша Ян Чачот, — мы все разом засумавалі, але всякія турботы тонуць у добрым пітве. Выпілі за твоё здароўе, каб ты быў здаровы і заўсёды шчаслівы. Віно падбадзёрыла нас, і мы заспявалі оду на твой прыезд», якую я толькі што цытаваў. А далей мы спявалі верш, напісаны той мовай, на якой наш люд вясковы песні простыя свае найчуллівее пяе, жывучы ў цяжкім прыгнёце, век працуючы ў поце, на неўдзячных нас у полі з марыю аб лепшай долі. На паэтычным спаборніцтве, што адбылося 21 снежня 1818 года, Ян Чачот быў прызнаны трэцім паэтам сярод філаматаў пасля Адама Міцкевіча і Тамаша Зана. Пасля выкрыцця таемных таварыстваў Віленскага універсітэта Ян Чачот быў арыштаваны і амаль год правёў у вязніцы, пакуль ішло следства. Менавіта ён разам з Тамашам Занам і Адамам Сузіным узяў усю віну на сябе, таму прысуд атрымаў даволі жорсткі – 10-гадовае выгнанне ў глыб расейскай імперыі. «Пташка, пташка, скуль ляціш ты, ці не з нашых ніл, каб пачуць мне, што аб мілай я б шчаслівы быў». Для мяне Ян Чачот найперш паэт. Яшчэ у Наваградскай дамініканскай школе ён на ўсё жыццё пасябраваў з Адамам Міцкевічам. Менавіта Чачот напісаў па-беларуску вось той славуты верш альбо оду на прыезд, чаканы прыезд Міцкевіча з Коўні на адну з філамацкіх урачыстасцяў. «Едзе міленькі Адам, глядзіце, аонь, аонь, ды ён харашэнькі сам, пад ім вараненькі конь». Крэпасць Кізіл, потым Уфа, Масква, Цвер і Таржок. Гэты час Яну Чачоту давядзецца правесці па-за межамі радзімы. На чужой зямлі ён перакладае апавяданні амерыканскага пісьменніка Вашынгтона Ірвінга і таксама, дзе толькі можа, збірае мясцовы фальклор ды этнаграфічныя матэрыялы. Толькі ў 1833 годзе паэт, даследчык і былы філарэт вяртаецца ў Беларусь, у мястэчка Лепель.
Галоўнай жа працай у гэты час стала збіранне народных песень, унікальных і непаўторных. А яшчэ праз 6 гадоў Ян Чачот нарэшце атрымаў дазвол вярнуцца на родную Наваградчыну. Ян Чачот, яго дзейнасць можа разглядацца ў кантэксце агульнаеўрапейскімі нашага рэгіёна Еўропы. Справа тым, што ён быў актыўным дзеячом першага этапу фармавання нацыянальнага руху. Прыблізна аднолькава ён сюды пачынаўся. З вывучэння фальклору, некай этнічнай супольнасці, вывучэння мовы, вывучэння гісторыі. Гэта была першая фаза, калі навукоўцы даследавалі сваю супольнасць. Другая фаза, калі яны пачыналі нацыянальную агітацыю. Калі дзеячы нацыянальнага руху пачыналі пераконваць удзельнікаў сваёй этнічнай групы, што яны асобны народ. Не дыялект, не частка некага іншага народу. І потым ужо пачыналася трэцяя стадыя масавага руху, калі ўжо працэсы будавання нацыі станавіліся незваротнымі. Так вось, Ян Чачот не дажыў да другой стадыі. Ён працаваў на першым этапе, ён вывучаў нашу традыцыйную культуру і тым самым прычыніўся да пачаткаў беларускага нацыянальнага руху і да пачаткаў сучаснай краіны Беларусь. За сваё жыццё Ян Чачот сабраў каля 1000 арыгінальных беларускіх песень. Яны былі выдадзеныя ў 6 зборніках пад назвай «Сялянскія песні з Наднёмана і Дзвіны». Будуць некалі, праз колькі вякоў пасля нас, шкадаваць і заслужана папракаць сённяшнія часы, калі мы не збярэм рупліва гэтых помнікаў і не перададзім нашчадкам, пісаў Ян Чачот. Ян Чачот увайшоў у нашу гісторыю таксама як лінгвіст, бо яшчэ ў 1846 годзе ў прадмове да аднаго са сваіх зборнікаў зрабіў нарыс граматкі беларускіх гаворак. Фактычна паэт першым паспрабаваў акрэсліць нормы яшчэ не распрацаванага правапісу нашай мовы. Важная частка творчай спадчыны Яна Чачота – гэта 10 ягоных баладаў, заснаваных на беларускім фальклоры, на нашых легендах і паданнях. Сярод іх можна адзначыць балады «Свіціць», «Наваградскі замак», «Радзівіл» або «Заснаванне Вільні». Ужо ў наш час была знойдзеная яшчэ адна унікальная праца, я б сказаў, Яна Чачота, якая мае назву «Словы прадаўніх ліцвінаў да 1434 году». Гэта спроба Чачота в вершаванай паэтычнай форме выкласці нашу гісторыю старажытных часоў. У 1996 годзе гэтыя песні Чачота, прысвечаныя дзеям даўніх ліцвінаў, загучалі у беларускім перакладзе. Асабліва плённым атрымалася супрацоўніцтва Яна Чачота і знакамітага кампазітара Станіслава Манюшкі. Апошні на вершы і пераклады паэта напісаў 22 песні, болей чым на словы любога іншага аўтара. Памёр Ян Чачот 23 жніўня 1847 года у вёсцы Ротніца паблізу Друскенікаў, куды выехаў на лекаванне. Выдатны паэт-рамантык, драматург, фалькларыст і этнограф, напэўна, самы блізкі сябар Адама Міцкевіча, адзін з пачынальнікаў беларускага нацыянальнага адраджэння. Ян Чачот – это особа ўжо напрамую связаная з беларускім нацыянальным рухам і з беларускім адраджэннем. Свядома займаўся беларускім фальклорам,
вывучаў песні, байкі, паданні, сам пісаў па-беларуску. Не змог скончыць, на жаль, Віленскага універсітэта, адвучыўся там год, потым быў вымушаны адысці, таму што бедны быў, не было чым плаціць за навучанне. Ён быў сябрам тайных таварыстваў Віленскага універсітэта, філаматаў і філарэтаў, працаваў. Нават пасля таго, як за гэта пацярпеў, ўсё роўна вярнуўся назад эту працу і надалей працягваў эту сваю працу. Чалавек заслугоўвае пашаны, яго не зламалі розныя жыццёвыя буры, і таму ён у Беларусі даволі вядомы ў параўнанні з іншымі дзеячамі гэтага пачатку беларускага адраджэння.